Міжнародны крымінальны суд у Гаазе адкрыў расследаванне супраць уладаў Беларусі. Офіс пракурора МКС паведаміў, што завяршыў папярэдняе вывучэнне і прыйшоў да высновы. Ёсць разумная падстава меркаваць, што злачынствы, якія трапляюць пад юрысдыкцыю суда, былі ўчыненыя мінімум часткова на тэрыторыі Літвы. Гаворка ідзе пра магчымыя злачынствы супраць чалавечнасці, у тым ліку дэпартацыю і пераслед паводле палітычных матываў праз дэпартацыю, якія паводле МКС маглі здзяйсняцца ўладамі Беларусі з 1 траўня 2020 года. У заяве таксама сказана, што ёсць падставы лічыць, гэтыя дзеянні былі часткою маштабнай і сістэмнай атакі супраць цывільнага насельніцтва, а самі злачынствы, імаверна, былі ўхваленыя або заахвочаныя на самым высокім узроўні ўладаў Беларусі. Адкуль тут Літва, так можа спадарства запытацца, таму што Літва і была заяўніцай гэтага разбіральніцтва, так як Беларусь не з'яўляецца, не ўваходзіць так, у юрысдыкцыю міжнароднага крымінальнага суда, але што ў выніку будзе па справе Лукашэнкі і уладаў Беларусі, даведаемся ад Павла Латушка, кіраўніка Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, які з намі знаходзіцца на відэасувязі. Вечар добры вам, спадар Павел. Бачу, што для вас ім добры, усміхаецеся. Прывітанне. Добрый вечер, так, вітаю вас і ўсіх гледачоў. Вось, вяртаючыся да вашай гэтай аптымістычнай заявы, што будзе аб'яўлены ў вышук Александр Лукашенко, вы ў гэтым упэўнены. Адкуль, на чым грунтуецца такая упэўненасць, спадар Павел? Бо Беларусь нават не ўваходзіць у юрысдыкцыю гэтага суда. Мы в 2023 годзе, як Народнае антыкрызіснае ўпраўленне, пачалі камунікацыю з Міністэрствам юстыцыі Літвы і прапанавалі прававую стратэгію, якая ў выніку фактычна пацверджана, правільнасць яе абрання пацверджана сёння офісам пракурора Міжнароднага крымінальнага суда. Мы фактычна даказваем, і ўжо па першай ацэнцы, як мы бачым, офіс пракурора гэта пацвярджае, што Лукашенко і яго рэжым, яго хаўруснікі займаюцца дэпартацыяй беларусаў, і ў тым ліку стварылі атмасферу страху і тэрору, пагрозаў унутры краіны, што вымусіла вялікую частку беларусаў, дзесяткі тысяч, калі мы разглядаем гэта ў кантэксце Літвы, пакінуць тэрыторыю Беларусі. Усё гэта з'яўляюцца злачынствамі супраць чалавечнасці. Вы правільна ў падводцы таксама сказалі, што ёсць абсалютна абгрунтаваныя доказы аб тым, што гэта ажыццяўляецца як дзяржаўная палітыка. Гэта напады на уладаў, менавіта на праціўнікаў, ці тых, хто не пагаджаецца з гэтай уладай у Беларусі, выкарыстанне законаў для падаўлення пратэстаў, іншадумства, адсутнасць адказнасці за злачынства, калі ў Беларусі не дзейнічае нацыянальнае заканадаўства, можна людзей збіваць, гвалтаваць іх, іншыя формы рабіць здзекаў, але ніхто за гэта не несе адказнасць. Таму офіс прыйшоў да высновы, што гэта дзяржаўная палітыка, і гэтая дзяржаўная палітыка ухвалена на вышэйшых узроўнях урада Беларусі. Канкрэтна мы з вами разумеем, што гэтую палітыку даў загад рэалізоўваць асабіста дыктатар Лукашенко. На сённяшні дзень, пасля папярэдняга вывучэння тых матэрыялаў, якія мы перадавалі, дзякую усім праваабарончым арганізацыям, якія да гэтага далучыліся, узбуджана фактычна расследаванне. То есть гэта ўжо ідзе крымінальная справа, і зараз, пасля таго, як прынята гэтае рашэнне, могуць заводзіцца справы ў адносінах канкрэтных асобаў, адказных за здзяйсненне гэтых злачынстваў. Сёння я магу агучыць по нашаму меркаванню юрыстаў Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, што першыя две асобы, якія будуць пад непасрэднай увагай і ў адносінах да якіх з'явіцца гэтай папкі уголовное дело гражданин Лукашенко, уголовное дело гражданин Карпенков. Гэта першые. Хаця гэта не азначае, што офіс пракурора пазней не будзе ўзбуджаць крымінальныя справы адносінах да іншых высокіх службоўцаў рэжыму Лукашэнкі. Пасля таго, як узбуджаецца ўжо крымінальная справа, пракурор пасля аналізу ўсіх матэрыялаў мае права звярнуцца у папярэднюю палату расследаванняў Міжнароднага крымінальнага суда з просьбай аб выдачы ордэраў на арэшт у адносінах тых асоб, як мы называем Лукашенко і Карпенков, альбо патрабаваць, каб яны з'явіліся ў суд. Зразумела, што ніхто ў суд яны не паедуць, але тое, што яны будуць абвешчаны ў міжнародны вышук у больш чым 126
краінах свету, якія з'яўляюцца членамі міжнароднага крымінальнага суда. Гэта абсалютная рэальнасць. Мы фактычна ўжо набліжаемся да гэтага вельмі важнага моманта. Гэта важна з пункту гледжання як адказнасці, але таксама і падтрымкі тых ахвяраў рэжыму Лукашэнкі, бо я думаю, што для большасці, абсалютна для ўсіх з іх вельмі важна справядлівасць. Мы нават з вами размаўляем, і мы з вами з'яўляемся таксама ахвярамі гэтага рэжыму. Гэта Гаспадар Павел, вы кажаце пра справядлівасць. Таксама Светлана Ціханаўская кажа пра тое, што ёсць спадзеў, што пацярпелыя атрымаюць права на праўду і справядлівасць. А ў мяне пытанне, як, на вашу думку, адрэагуе Лукашенка? Ці увогуле ён заўважыць гэта? Бо, прынамсі, пакуль паведамленняў у дзяржаўных медыях няма, а ён адзінае, што падпісвае законы аб гарантыяў забеспячэння грамадзянаў чыстай пітной вадой. Я ведаю знутры сістэмы дзяржаўнага апарата яшчэ ў 2024 годзе, калі мы пачалі займацца гэтай справай і за што мы мелі вялікую колькасць і рызыкаў, пагрозаў і злачынстваў, якія былі здзейснены ў адносінах да мяне, да іншых членаў нашай каманды, што Лукашенка вельмі не хоча напаткаць лёс Мілошевіча. Ён ведае, чым яго сябар Мілошевіч скончыў, што ён быў арыштаваны і ў выніку ён сканаў у міжнародным крымінальным судзе ў горадзе Гага. Мы неаднойчы з вами чулі, як ён казаў свае крытычныя каментарыі, што зрабілі з Кадафі, з Хусейнам, з Асадам, вот зараз Хаменеі, але мы прапановваем ісці прававым шляхам і менавіта дамагацца таго, каб Лукашенка прадстаў перад міжнародным правасуддзем, пакуль, калі яшчэ не будзе магчыма гэта рэалізаваць на нацыянальным узроўні. Палітычна гэта таксама вельмі моцны сігнал усім элітам вакол Лукашэнкі. Калі вы будзеце працягваць, падтрымліваць і рэалізоўваць яго дзяржаўную палітыку ў адносінах да людзей, якія маюць іншыя палітычныя грамадскія погляды, то вы таксама можете трапіць у фокус міжнароднага крымінальнага суда. І у вас няма бункераў і рэзідэнцый, у вас няма персанальнай аховы, у вас няма персанальных самалётаў. Вы будете затрыманы значна хутчэй, чым нават той самы Лукашенко. А Лукашенко зараз будзе выбіраць. Уже з гэтага моманту ён, думаю, ніколі не паляціць над краінай, якая з'яўляецца членам міжнароднага крымінальнага суда, якая падпісала Рымскі статут. Бо ордер на арэшт можа быць выдадзены ў любы момант.